День работников культуры своим праздником считают более 7 тысяч жителей Гродненской области. Где бы ни трудились эти люди – в библиотеках, театрах, музеях, клубах – каждый из них на своем месте по кирпичику закладывает духовный фундамент белорусов, делая нашу жизнь ярче, насыщеннее и интереснее. О таких примерах наш следующий сюжет. Навуковая работа Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея рознапланавая. Тут 12 аддзелаў, у якіх працуюць экскурсаводы, этнографы, архівісты, літаратары і мастакі. Дзейнасць усіх некалькі гадоў узначальвае Алена Рапінчук. За больш як 2 дзесяцігоддзі яна прайшла шлях ад супрацоўніка музея Максіма Богдановича да намесніка дырэктара гісторыка-археалагічнага музея. Азіраючыся назад, кажа сама, нават і не марыла, што ў яе жыцці служэнне культуры і гісторыі атрымаецца спалучыць. У кожнага музейнага спецыяліста ёсць, можна сказаць так, 2 прафесійныя святы. Гэта як 2 матолі. Адна родная, другая хросная маці. Міжнародны дзень музеяў – свята для супрацоўнікаў музея і, бясспрэчна, дзень работнікаў культуры. Таму што мы, музейныя спецыялісты, з'яўляемся асноўнымі зберагальнікамі і захавальнікамі багатай гісторыка-культурнай спадчыны нашага краю. Вядома, што праз прадметы музейныя супрацоўнікі расказваюць пра гісторыю, культуру і традыцыі прынёманскага краю і не толькі. З прыходам Алены Рапінчук да стварэння выстаў пачалі актыўна далучаць гродзенцаў. З апошняга вясельны альбом, экспанаты для якога пасля закліку ў садсетках людзі везлі з розных раёнаў вобласці. І гэта такая ностальгія. І жанчыны прыносілі свае рэчы, успаміны. І, напрыклад, на адкрыцці выстаўкі людзі разумелі, пра што я гаварыла. Яны разумелі, якія раней былі вяселлі. І гэта адгукнулася ў сэрцы кожнага. Гонар выставы старадаўнія вянцы, якія спецыяльна для паказу дасталі з фондаў гісторыка-археалагічнага музея. У майстэрні з лёгкай рукі рэстаўратараў рарытэты страцілі налёт даўніны і атрымалі новае жыццё. Таксама гісторыю кахання, але на фоне ваеннага часу расказвае гэты скарб. Яго удар музею перадала дачка беларускіх партызанаў. Як расказала Алена Рапінчук, узнагароды стануць часткай выставы, якая працягне тэму подзвігу народаў у гады Вялікай Айчыннай вайны. А яе бацькі Кірылаў Рыгор і Кірылава Марыя былі партызанамі. Яны пражылі ў Зэльве пачатак Вялікай Айчыннай вайны, сустрэлі ў партызанах на Гродзеншчыне. Праз усю вайну прынеслі веру і надзею перамогу і цёплыя, шчаслівыя пачуцці ў сэрцы. Яны закахаліся і, канешне, сталі мужам і жонкаю. Гродна Абл кінавідэапракат, калектыў якога сёння налічвае 250 чалавек, унікальны і займае лідзіруючыя пазіцыі на прасторах кінапракату ўсёй краіны. У першую чаргу гэта 6 кінатэатраў, дзе наведвальнікам не толькі паказваюць фільмы. Іх вучаць, развіваюць, забаўляюць, займаюць і нават кормяць. Гродна Абл кінавідэапракат другі пасля мінскага па прыбытках, якія ён атрымоўвае не ад паказаў киностужек. Наши дополнительные услуги, они все окупаемы. Мы можем часть средств, которые зарабатываем, ну, скажем так, излишечек, которые у нас немножко остается, мы направляем на поддержание, развитие и в том числе основного вида деятельности – это показы кино. Поэтому этим же самым мы уменьшаем долю бюджетного какой-то помощи нашему предприятию. Создаем, опять же, рабочие места, потому что из этих 250 человек, скажем так, чуть-чуть меньше, чем половина, это люди, которые работают на внебюджете, то есть которым мы создали рабочие места, платим заработную плату, не привлекая бюджетных никаких средств. Гродна Абл кінавідэапракат увесь час шукае новыя і цікавыя для гродзенцаў формы ўзаемадзеяння. І тут шмат напрамкаў. Паказ тэатральных пастановак у адным са старажытных кінатэатраў краіны. Сустрэчы з творчымі калектывамі кінематаграфістаў. Дэманстрацыя фільмаў пад адкрытым небам у дворыку Чырвонай зоркі і на возеры юбілейным пад Гроднам. Гэта і не толькі ўсё больш заахвочвае гродзенцаў і гасцей нашага гораду вяртацца ў кіназалы. Зритель к нам вернулся. Да, нам, конечно же, хотелось бы, чтобы было еще больше, да, чтобы были залы постоянно тоже полными. Но ничего, я думаю, это время у нас придет. Супрацоўнікі і калектывы, якія заняты на культурнай ніве прынёмання, рыхтуюцца азначыць прафесійнае свята. Паволі лёсу большасць з іх правядзе гэты дзень не дома на канапе, а на працы, працягваючы упрыгожваць нашае жыццё, рабіць яго не проста існаваннем, а паўнавартасным перажываннем. Ольга Пілянчук, Ярослава Ладзейшчыкава, тэлерадыёкампанія Гродна.